Тыдзень дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі сёння пачаўся ў Мінску. Сімвалічна, што сёлета сістэме дадатковай адукацыі спаўняецца 100 гадоў. Тэрыторыя верхняга горада ператварылася ў горад дзяцінства. Казачныя персанажы, песні, танцы, майстар-класы па маляванні і вырабе паштовак. Свае гурткі прадставілі 22 профільныя ўстановы сталіцы. У аб'яднаннях па інтарэсах займаюцца каля 80 тысяч юных мінчан. Учреждения образования встречают новых воспитанников в своих объединениях по интересам. Педагоги получают новый опыт, новые контакты по всей республике. То есть это своеобразный старт новому учебному году в системе доп. Образования детей и молодежи. Когда дети вовлечены, когда у них меньше свободного времени, а есть вот заняться любимым делом, тогда мы будем говорить о том, что действительно система наша работает. И это говорит о многом. Творчыя гурткі і секцыі дазваляюць не толькі карысна праводзіць час, але і максімальна рэалізаваць сябе, а таксама вызначыцца з прафесіяй.